Приветствую зрителей и слушателей «Сиреневенького бесперспективника». Дмитрий Щегельский из Нью-Йорка, Алена Денисовец за режиссерским пультом, Юрас Зинкович в лучших белорусских традициях из леса. Добрый дзень усім. Нагадываю, что калі вы можете сказать ходу без падрыхтоўкі фразу «сиреневенькі бесперспективняк», хутчэй за все у вас не все в порядку с крышей. Это так? Ну, даже если вы не можете сказать «Сиреневенький бесперспективняк», это еще ничего не значит. Давай к нашим событиям, Юрас. У нас Давай к пропущен нашим выпуск, событиям, да. нужно объяснить людям, почему. Но у нас он не пропущены, и он просто вышел на двое суток поздней, потому что на працягу апошняй з нядзелі, вечара нядзелі да вчарайшага вечара аўторка я знаходзіўся ў изолятары часовага ўтрымання Мядзельскага РАУС і вёў прапагандысцкія размовы з мясцовымі міліцыянтамі. После этого пришлось уходить в леса? Подобно на тое, что так, тым больш, што у нас тут па дарозе на Мядзельшчыне есть такі файны указальнік, называется партызанскія базы. Вось, яны адразу вядома, добра пазначаны, дзе знаходзяцца. Тут недалёка, дарэчы. Схрон откопал? Схрон, канешне, і нават там ёсць яшчэ нешта ў схроне. То есть бульба, гарэлка і шмат сала, я спадзяюся. Завис. Не пачуў фразу бульба, гарэлка і што? Шмат сала. Не толькі сала, ёсць яшчэ і нешта металічнае, тое, з чым дядзя Саша наш ці дзед Саша любіць бегаць. У нас таксама такое ёсць. На гэтую тему паразмаўляем пасля, а зараз да падзей. Акрамя суда і прапагандысцкіх размоў, нешта адказвалі гэтыя хлопчыкі? Вельмі цікавы фактар. Не ведаю, наколькі гэта праўда, але прынамсі так мне сказалі некаторыя міліцыянты, што пасля падзеяў 9 жніўня на Мядзельшчыне палова міліцэйскага склада напісала рапарты на звальненне, пасля чаго іх пачалі выклікаць да начальства па аднаму і пагражаць тым, што калі нехта звольніцца, то на яго будзе спужана крымінальная справа, тым больш, што на міліцыянта, калі добра пакапаць, на кожного міліцыянта практычна можна знайсці крымінальную справу. І людзі засталіся, але фактычна можна сабе ўявіць, што большасць з іх працуе з-пад палкі. І я так разумею, што это, в гэтым сэнсе Мядзельшчына далёка не унікальная. Ну, з-пад палкі зараз у прямым сэнсе... С-под палки сейчас в прямом смысле управляется вся страна, не только Мядзельщина. Я вспоминал наш разговор с тобой несколько лет назад о Маккее, о том, что пока он в Нью-Йорке, он министр, а как только он оказывается в Минске, любой милиционер с этой самой, значит, палкой становится значительно более важным фактором политики, чем Маккей. И мы, собственно, видим, что все его значит, ну не пару, но значительное количество ударов дубинками полностью отбили всю внешнюю политику за последние 10 лет. Ну, з гэтым цяжка спрачацца, канешне, так яно і ёсць. Вось, любы міліцыянт в Беларусі больш важны, чым пан Маккей. Вось, цікава таксама іншае, што людзі страшэнна незадаволеныя. Значит, па сутнасці пайшла з'ява ціхага сабатажа всего, што толькі можа быць. І я так разумею, што і міліцыянты, і рабочыя, і шмат хто іншыя таксама паступаюць такім чынам. Такім чынам, ну, не толькі я адзінцы ходжу ў лясы. Беларусы па старой партызанскай звычцы, канешне, так капаюць бульбу, дарэчы, лясы, пакуль яшчэ застаюцца апошнія грошы, застаецца бульба, застаецца паўкабаны, беларусы пакуль выжываюць, і пратэсты паціху ідуць на спад, хаця ў Менску, я, правда, не быў у Менску, планаваў пад'ехаць, не атрымалася, кажуць, што некалькі сотен тысяч было б. Гэта правда? Ну, наколькі я ведаю, так. То есть есть оценки, что выходило до 200 тысяч плюс даже некоторые оценивают. Но то, что 3 дня, 3 воскресенья выходило точно очень значительное, что six-digit number, как говорят, то есть шестизначное число, то это очевидно. Оценить более точно я не думаю, что это возможно, потому что это нужно уже вести аккуратные спутниковые там или какие-нибудь аэрофотоснимки для того, чтобы считать и пересчитывать по всем этим формулам. Ну, такім чынам, згадай наши прагнозы, калі мы пачалі сіреневенькі выпускаць у красавіку, траўні, чэрвені, мы тады гаварылі, што хутчэй за ўсё рэальна беларусы спадобяцца на рэвалюцыю тады, калі будзе халадно, калі скончацца грошы, будзе з'едзена бульба і паўкабана. Да, но при этом я говорил, что можно ожидать нескольких волн. Вот первая волна была в августе, сразу после выборов. Я думаю, что нужно ждать еще вторую волну после того, когда добавится экономический фактор.
Что ты скажешь по поводу последних событий с Колесниковой и новой партией? Наконт Калеснікавай, ну, здаецца, ўжо сёння тэма злілася. Значыць, новую партыю і катэгарычна не рэкамендавалі ствараць яе ж саюзнікі. Не ведаю. І мне такое было ўражанне, што ўсё стварэнне кансультацыйнай рады вельмі нагадвае стварэнне палітычнай партыі, таму што сабраць некалькі тысяч чалавек абсалютна выпадковых, невядома для чаго, гэта не стварэнне ніякай рады, таму што в гэтых умовах, ну, немагчыма яе ствараць. Нет, ну я считаю, что создавать можно, но не по той технологии, которой она создавалась, но неважно. А я не понял, что значит тема с партией закрылась. Либо я что-то не прочитал, либо не услышал. Калі я не памыляюся, Цэпкала сёння сказаў, што размовы пра партыю заўчасныя і што ўвогуле гэта контрпрадуктыўна, таму што зараз на парадку дзённым стаіць звяржэнне рэжыму. Ну, про это много кто сказал, тем не менее. Значит, заявление Колесниковой о том, что создается партия, я видел. Ее опровержение о том, что она от этого отказалась, нет. Таким образом, считать, что дезавуировано ее заявлением, я пока оснований не нахожу. Может быть, я не заметил чего-то. Цыпкало — это представитель другого штаба, собственного Цыпкало. Представители координационного совета — это тоже люди не бабарыкинские, а, насколько я понимаю, из того видеозаявления, которое было сделано, именно создание партии и было изначально целью всего бабарыкинского штаба еще в момент выдвижения его претендентом в кандидаты. Что подтверждается записанным видео, где он явно еще до посадки сказал, что вот мы выходим на партию, главное — конституционный процесс. Ну, як кажуць в Амерыцы, good luck, поспехаў, калі яна будзе ствараць сваю палітычную партыю, як яе назовем, партыю ружовых поні, да? Вось, то нехай ствараюць, напэўна, пэўную частку электаральнага пірага яны, конечно, сабе ад'ядуць. Наколькі я размаўляў тут у Беларусі, ні сярод вялікага бізнеса, ні сярод сярэдняго бізнеса, ні сярод айцішнікаў бабарыка і ягоныя людзі вялікага аўтарытэта не маюць. Канешне, кагосьці яны туды падгрыбуць, кагосьці купяць, камусьці нешта паабяцаюць. Но свае 10-15% яны будуць мець. Я лічу, што ў будучым дэмакратычнай Беларусі гэта абсалютна нармальна. Гэтыя люди так само имеют право иметь свое представительство. Ну, во-первых, я бы сказал так, что они назвали партию вместе, но я бы сказал, что более им бы подошло вместо. То есть вместо протеста мы сейчас будем создавать партию, переходить на конституционный, так сказать, процесс. Замечательно. Второе. Это, я бы не сказал, что это ружовые пони. Я пересмотрел свой взгляд. Знаешь, они, в общем, судя по всему, с самого начала крайне технологично и крайне цинично шли именно к этой цели, к созданию партии. Реформа конституционная висит в воздухе минимум последние 5 лет. Находясь близко к окружению, они не могли не знать и, скорее всего, знали или как минимум просчитывали, что это будет. И это был долгоиграющий проект не на эти выборы, а на то, чтобы зайти в следующий парламент и получить там определенное количество мест. Первое. Второе. Колесникова заявила, что она стала лидером белорусской оппозиции, при этом сделала это через российскую газету «Коммерсант». Что и одновременно все эти заявления о создании партии, о конституционном процессе, реформе очень четко по времени согласовались с заявлениями Лукашенко, с заявлениями Путина, с заявлениями Лаврова. И встает вопрос, это вообще белорусская сила или не белорусская сила? У меня этот вопрос опять актуализировался в последний момент. Ну, на мою думку, в любом выпадку это белорусская сила. На што яны разлічваюць, цяжка ім залезці ў мазгі. Вось, бачым, што яны атрымалі. Яны атрымалі пасадку свайго лідара, атрымалі поўны неадэкват з боку Александра Лукашэнкі, які іх не прызнае партнёрамі для дзеляжа улады, не хоча іх бачыць, хутчэй за ўсё не хоча іх бачыць в парламенце. Вось, і атрымалася фактычная рэвалюцыя, запланаваная ці незапланаваная. Пакуль што адбываецца рэвалюцыя в галавах, а неўзабаве я все ж таки, я па-ранейшаму застаюся аптымістам, здарыцца рэвалюцыя в дзяржаўным кіраванні. Ну, увидим. Ладно, что еще ты бы сказал про настроение людей в Беларуси? Ну, зноў такі, я бачу маленечкі кавалак там, дзе я знаходжуся на Мядзельшчыне, часам выбіраюся ў Мінск.
Вось настроі такія, што абсалютная большасць абураная, па-першае, гвалтам, па-другое, нахабнай фальсіфікацыі выбараў, і па-трэцяе, выклікае смех в зале прабежкі старога чалавека з аўтаматам, да яшчэ без магазина. Значыць, гэта сапраўды выглядае камічна, я не ведаю, хто яму падказвае, і той, хто яму падказвае гэта рабіць, робіць яму мязвежую прыслугу. Ну окей. Твой прогноз? Мой прагноз ранейшы, што беларусы зараз патрацяць апошнія грошы, вось, якіх робіцца ў дзяржаве ўсё меней. Вось, наколькі мне гавораць мае крыніцы, кубышка таксама пуста, і фінансаваць адтуль дзяржаву немагчыма. Там хопіць грошаў роўна на тое, каб збегчы дзесьці зашыцца. Вось, па-другое, беларусы павінны выкапаць бульбу і закалоць кабана. Пасля гэтага, бліжэй да зімы, яны будуць гатовыя да таго, каб пераходзіць ад словаў да справы, ад ружовых шарикаў, сердэчак і всего іншого да змены ўлады в краіне. Окей, я не столько оптимистичен. Я думаю, что вторая волна будет, к чему она приведет, я не знаю. Думаю, что, скорее всего, это будет где-то начало зимы или середина зимы. Тоже согласен с тем, что это вечный вопрос бульба полкабана. Ну, окей. Что еще, на твой взгляд, происходит интересного в Беларуси? Што адбываецца ў Беларусі? Ну, некаторыя кулуарныя размовы я, конечно, не магу перадаваць, але мне здаецца, што нарастае незадаваленне сярод сілавікоў, прычым сярод сілавікоў не міліцыі. І я думаю, што ў бліжэйшыя месяцы мы пабачым больш актыўную ролю. Сёння мне в адной прыватнай размове казалі, што Александр Лукашенко хоча ўвесці вайсковае становішча, на што я сказаў, што каб ён мог яго ўвесці, ён бы ўжо яго ввёў. Нягледзячы на грозныя заявы міністра абароны, адзінае, што выставіла армія, гэта тоненькі ланцужок срочнікаў каля стэлы, і гэта все, на што беларуская армія сёння можа выставіць праз грамадства, что она готова выставить у грамадства. Что она хочет выставить? Была ли это армия или внутренние войска? Я, честно говоря, до сих пор так и не понял. Это таксама пытанне, ці гэта была просто дэманстрацыя того, что армія з Лукашенком. Насамрэч, мне здаецца, што армія як мінімум нейтральная, а нават пачынаецца нейкае бухценне і, магчыма, нейкія зрухі з боку беларускіх вайскоўцаў таксама будуць, і не толькі вайскоўцаў. Ну, третья сила, которая появилась бы сейчас, я думаю, в принципе, была бы встречена и всеми сторонами конфликта с облегчением. Безумоўна так, асабліва калі гэта тая сіла, якая можа вырашыць галоўны экзістэнцыяльны праблему сённяшняй Рэспублікі Беларусь, гэта як прыбраць Лукашенко са сцэны, потому что сам он сыходзіць не жадае. Ну, судя по всему, он не собирается. Окей. Когда планируешь возвращаться? Я бы не хацеў зараз агучваць эту інфармацыю, тым больш, што мае суды пакуль не скончаныя, а гэты сярэдненькі слухаюць не толькі прыязныя мне людзі. На ўзроўні анекдота скажу, што адзін з міліцыянтаў учора мне запрапанаваў дуэль, потому что он, видать, лічыцца вялікім майстрам усходніх адзінаборстваў. Ну, по прынцыпу, як Прокоп'ев выклікаў Лукашенко, я ему адказаў, што па дуэльным кодексе я выбіраю зброю, і я выбіраю пісталеты, пасля чаго ён пайшоў вельмі задуменны. Вось, ну, паглядзім, чым гэта все скончыцца. Пакуль што мяне тут сур'ёзны канфлікт сапраўды з мядзельскімі ўладамі, таму што тут свае разборкі, тут свае фальсіфікацыі, свае фальсіфікатары. Людзі гэтых фальсіфікатараў ненавідзяць, і паціху гавораць, што калі вы з гэтымі фальсіфікатарамі штосьці зробіце, то мы будзем радыя. Самі яны, на жаль, пакуль што не гатовы рабіць нешта з фальсіфікатарамі. То есть мы незадоволены, но будем выполнять приказы, подчиняться и жить как обычно. Так, а калі апозіцыя нам зробіць всім хорошо, то нам будзе хорошо, и мы скажем ей великий дякуй. Ну, это ведь при этом желательно, чтобы нам это ничего не стоило, и мы в этом участие не принимали, и опасности для нас это не представляло. Правильно я понимаю? Ну, в лепшым выпадку мы можем выйти на улицу, зрабіць сардэчка и помахать сцяжком. Окей. Ну, в общем, это прогресс по сравнению с тем, что было 26 лет, последние 20 лет, потому что и на улицу не были готовы выйти, но все продолжают ждать, что вот кто-то решит. Хорошо, если завтра въедет в Мядиль или в Мядельщину там батальон российских войск? Такое пытанне я не задавал на вопрос, але люди, в принципе, про гэта задумываются, яны гэтага боятся. Вось. Ну, але мне здаецца, што спакойнай рэакцыі дакладна расійцам не трэба на гэта чакаць, таму што, як я кажу, тут у нас партызанскія лясы.
и люди еще не забыли, где схроны схованные. Окей. С другой стороны, мне говорят, с других, скажем так, районов, особенно я говорю не про города, а вот именно про районы, небольшие города, что есть подъем, скажем так, лукашистов, его электората, и что тех, кто за перемены, начинают просто преследовать, дожимать, травить и так далее. Так, гэта праўда, пайшла контррэвалюцыйны накат на тых, хто ўдзельнічаў. Значыць, я бы не сказаў, што ёсць моцны пад'ём падтрымкі Лукашэнкі, таму што тыя ж дэманстрацыі, якія выходзяць, вось я размаўляў з тымі мядзельскімі, якіх свазілі на узорна паказальнай дэманстрацыі, гэта все робіцца таксама з-пад палкі, з-пад страха і з-пад пагрозаў таго, што калі вы гэта не зробіце, то мы вас звольнім, выганім і ўвогуле розныя іншыя кары зробім. Вось, пакуль што ўлада, якая дзесьці першы тыдні два фактычна згубіла кантроль над сітуацыяй, яна гэты кантроль аднавіла, і сапраўды ідзе спроба наката, прынамсі, на актывістаў і на тых, хто супраціўляўся, узначаліваў тыя працэсы. Улада помсціць за свой страх. Гэта праўда. Насколько может произойти ситуация с выходом раскола общества и противостояния агрессии, как минимум вербальной, как максимум физической? Значыць, агрэсія ёсць, але яна зноў-такі па-беларуску партызанская, яна схаваная. Вось, наколькі мне распавядалі, тут некаторыя наменклатуршчыкі ўжо сабе нават взялі ахову, таму што яны баяцца хадзіць адкрыта па вуліцы. Вось, асабліва тых, хто спрычыніліся да фальсіфікацыі выбараў, пра якіх людзі ведаюць, што яны спрычыніліся. Вось, і мне здаецца, гэта добры знак. Значыць, яны адчуваюць стаўленне грамадства да сябе, і яны адчуваюць небяспеку. І то, што калі сітуацыя завастрыцца, а завастрыцца она можа вельмі рэзка, таксама як она завастрылася 10-11. Просто хваля пратэсту выклікала неадэкватную рэакцыю ўлады і неадэкватнае прымяненне сілы. І калі ўлада паспрабуе нешта падобнае паўтарыць, то рэакцыя можа быць такой самай. Либо больше. Або больш, так, сапраўды. Гэта зараз той же Калеснікаву даецца распавядаць пра тое, што пратэст павінен быць мірным, а што будзе, калі ўлада зробіць немірныя крокі, прадказваць не бяруся, шчыра кажучы. У меня еще вопрос. Насколько люди на той же Мядельщине способны, готовы, хотят подчиняться, например, Колесниковой или Координационному совету, и вообще знают ли они об их существовании? Наши актывісты ведаюць, далёка не все гатовыя і могуць падпарадкоўвацца, тым больш што Калеснікава, ну, мякка кажучы, фігура не надта харызматычная. Вось, большасць ведае, што дзесьці штосьці адбываецца, вось Менску адбываюцца дэманстрацыі, і яны больш кормяцца чуткамі, чым ідуць за нейкім лідарам. Лідараў сапраўды не хапае, але ў гэтай сітуацыі, шчыра кажучы, не ведаю, як могуць вылучыцца лідары, таму што лідараў пачынаюць прасаваць, і гэта ўжо не на ўзроўні Мядзельшчыны, іх пачынаюць прасаваць на ўзроўні Менску. Окей, ну у вас темнеет, тебе пора идти докапывать схрон, как я понимаю. Абсолютно так, разводить костер и смажить сало, так. Так, и смажить сало с бульбой. Поэтому, я думаю, до следующей недели. Удачи тебе в судах, в обустройстве схрона, и увидимся. Всім всього доброго і до зустрічі. Наша переможе. Всего наилепшего.